Другі сакратар брэсцкага гаркама БРСМ Максим Харитонник разом з вадалазам Юрыем Гувенчыкам праводзіць інструктаж. Надвор'е сапсавала планы рыбакам на падлёдную рыбалку, але мінусавая тэмпература яшчэ наперадзе. У акцыі задзейнічаны байцы маладзёжных атрадаў аховы правапарадку БРСМ і прадстаўнікі таварыства выратавання на водах. Яны патрулююць берагі рэк і азёраў, дзе ёсць выратавальныя станцыі. Таксама праводзяць гутаркі з насельніцтвам, каб засцерагчы ад неабдуманых паводзін. Целью данной акции является предупреждение и обучение участников МОП правил безопасности и поведения на льду. Кожны удзельнік прайшоў падрабязны інструктаж, каб у любым выпадку быць падрыхтаваным і хутка зрэагаваць на надзвычайную ситуацию. Наши молодежные отряды охраны правопорядка совместно с сотрудниками общества спасения на водах будут проводить зимний патруль и раздавать листовки, информировать молодых людей, детей, рыбаков о том, что необходимо соблюдать технику безопасности при нахождении на тонком льду. Зімовы патруль зарыентаваны ў першую чаргу на дзяцей. Зараз час асаблівай рызыкі, на календары школьныя канікулы. Если брать статистику, то за этот год погибло 51 человек, из них 4 детей за прошлый год. Статистика говорит о 35 погибших, но количество детей было больше 6. Такія ж акцыі праходзяць у Барановичах, Пінску, Кобрыні і Століне.